Imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Śpiewajcie Panu pieśń nową, śpiewaj Panu ziemio cała. Przed Nim kroczą majestat i piękno, a potęga i blask są w Jego świątyni. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy bracia i siostry, słowami psalmu rozpoczynamy nasz udział w tej Eucharystii w trzecią niedzielę zwykłą. Przeżywamy dzisiaj tydzień zakończenia modlitw o jedność chrześcijan, więc w szczególny sposób pragniemy nadal modlić się o to, aby nastała jedna owczarnia i jeden pasterz, abyśmy ową jednością żyli w naszym codziennym życiu, wcielali ją w nasze życie rodzinne, tam, gdzie my pracujemy, realizujemy nasze powołanie. Także dzisiaj przeżywamy niedzielę Słowa Bożego, więc w szczególny sposób dziękujemy Bogu za dar Bożego Słowa w naszym życiu, za to, że możemy i powinniśmy tym Słowem żyć, aby prowadzić siebie do świętości i osiągnąć życie wieczne w niebie. W szczególny sposób i pragniemy modlić się w intencji całej naszej parafii, wszystkich nas tutaj obecnych, abyśmy tymi wartościami żyli na co dzień. Prośmy o potrzebne dary łaski dla naszych rodzin, dla naszych bliskich, za wszystkich ludzi chorych, cierpiących modlimy się, za święte powołanie kaplańskie, zakonne i misyjne, za wszystkich powołanych z naszych rodzin, z naszej wspólnoty parafialnej i błagamy Boga za naszych zmarłych, bliskich, krewnych, znajomych, za zmarłych kapłanów, zmarłego księdza Józefa, za wszystkie dusze w czyśćcu cierpiące, błagając Boga o miłosierdzie dla nich wszystkich. I także druga intencja: polecamy Bożemu miłosierdziu świętej pamięci zmarłego Iwana Bogdziewicz w pierwszą rocznicę po śmierci, prosząc, aby dobry Bóg obdarzył jego duszę nagrodą wiekuistą w niebie. W modlitwie wiernych błagamy Boga i prosimy o światło Ducha Świętego, Boże błogosławieństwo, opiekę Najświętszej Panny Maryi, wstawiennictwo świętego Franciszka dla wszystkich, kto należy do trzeciego zakonu franciszkańskiego na czas kapituły, wypraszając potrzebne dary łaski dla nich w realizowaniu ich powołania. Na początku tej mszy świętej przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy, abyśmy z czystym sercem mogli uczestniczyć w tej bezkrwawej ofierze, a uczynimy to podczas obrzędu pokropienia wodą święconą. Pokornie prośmy Pana Boga, aby pobłogosławił tę wodę, którą będziemy pokropieni na pamiątkę naszego chrztu. Niech Bóg nam dopomaga, abyśmy byli wierni Duchowi Świętemu, którego otrzymaliśmy. Wszechmogący i wieczny Boże, Ty chcesz, aby przez wodę, która podtrzymuje życie i służy do oczyszczenia, także i nasze dusze zostały oczyszczone i otrzymała zadatek życia wiecznego. Prosimy Cię, pobłogosław tę wodę, którą będziemy pokropieni w dniu Twoim, Panie. Odnów w nas źródło swojej łaski i broń od wszelkiego zła nasze dusze i ciała, abyśmy mogli zbliżyć się do Ciebie z czystym sercem i otrzymać Twoje zbawienie przez Chrystusa, Pana naszego. Niech Bóg Wszechmogący oczyści nas z grzechów i sprawi, abyśmy przez odprawienie tej eucharystycznej ofiary stali się godnymi udziału w uczcie niebieskiej. Ludziom to Módlimy się, Wszechmogący, wieczny Boże, kieruj naszym życiem według swego upodobania, abyśmy w imię Twojego umiłowanego Syna mogli obfitować w dobre uczynki przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie z księgi proroka Izajasza. W dawniejszych czasach upokorzył Pan krainę Zabulona i krainę Neftalego. Za to w przyszłości chwała okryje drogę do morza, wiedząca przez Jordan, krainę pogańską. Naród kruczący w ciemnościach ujrzał światłość wielką. Nad mieszkańcami kraju mroków zablysło światło. Pomnożyłaś radość, zwiększyłaś wesele. Rozradowali się przed Tobą, jak się raduje we żniwa, jak się wesele przy podziale lupu. Bo złamałaś jego ciężkie jarzmo i drążek na jego ramieniu, przęd jego ciemiężcy, jak w dniu porażki Madianitów. Oto Słowo Boże. Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Upominam was, bracia, w imię naszego Pana Jezusa Chrystusa, abyście byli zgodni i nie było wśród was rozlamów, byście byli jednego ducha i jednej myśli. Doniesiono mi bowiem o was, bracia moi, przez ludzi Chloe, że zdarzają się między wami spory, myślę o tym, co każdy z was mówi. Ja jestem Pawła, a ja Apollosa. Ja jestem Kefasa, a ja Chrystusa. Czyż Chrystus jest podzielony? Czyż Paweł został za was ukrzyżowany? Czyż w imię Pawła zostaliście ochrzczeni? Nie posłał mi Chrystus, abym chrzcił, lecz abym głosił Ewangelię. I to nie w mądrości słowa, by zniweczyć Chrystusowego krzyża. Oto Słowo Boże. Пан з вамі. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus posłyszał, że Jan został uwięziony, usunął się do Galilei. Opuścił jednak Nazaret, przyszedł i osiadł w Kafarnaum nad jeziorem na pograniczu Zabulona i Naftalego. Tak miało się spełnić słowo proroka Izajasza. Ziemia Zabulona i ziemia Naftalego, droga morska, za Jordanię i Galileja pogan. Lud, który siedział w ciemności, ujrzał światłość wielką, i mieszkańcom cienistej krainy śmierci wzeszło światło. Odtąd począł Jezus nauczać i mówić: nawracajcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Niebieskie. Gdy Jezus przechodził obok jeziora Galilejskiego, ujrzał dwóch braci, Szymona zwanego Piotrem i brata jego Andrzejem, jak oni zarzucali sieć w jezioro, byli bowiem rybakami. I rzekł do nich: pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. I oni natychmiast zostawili sieci i poszli za Jezusem. A gdy poszedł stamtąd dalej, ujrzał innych dwóch braci, Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, jak z ojcem swym Zebedeuszem naprawiali w łodzi swe sieci. Ich też powołał. I oni natychmiast zostawili łódź i ojca i poszli za Jezusem. I obchodził Jezus całą Galileję, nauczając w tamtejszych synagogach, głosząc Ewangelię o Królestwie i lecząc wszelkie choroby i wszelkie słabości wśród ludzi. Oto słowo Pańskie. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź. Przyjdź. Поважані брати і сестри, так як ми зазначили на початку Святої Eucharystii, переживаємо сьогодні неділю Слова Божого. І передусім Костел заохочує нас до подяки Пану Богу за дар Божого Слова в нашому житті, за дар гэтага Слова, дякуючи якому ми можемо, напевно, виконувати Божу волю, зреалізовувати наше призначення, керуватися у своїм житті найдасканальшым прыкладам, прыкладам самога Бога Езуса Хрыста. Дзеля таго, каб добра зрэалізаваць сваё прызначэнне, сваё земскае пакліканне, асягнуць вечнае збаўленне. Таксама перажываем заканчэнне тыдня малітваў аб адзінстве хрысціянаў. Асаблівы спосаб мы пачулі ў другім чытанні, літургічным сённяшняга дня, наколькі важнае гэта адзінства. Калі забракне гэтага адзінства, еднасці, то святы Павел зазначае, і паўстаюць гэтыя непаразуменні паміж людзьмі, і што парадаксальна, гэтыя паразуменні пачынаюць паўставаць сярод найбліжэйшых людзей, у сем'ях таксама. Пагэтаму, каб змінімалізаваць гэтае зло, святы Павел апостал і заахвочвае, каб гэтая інтэнцыя, у якой маліўся Езус Хрыстус, была чынная і актуальная ў нашым жыцці, каб гэтае адзінства рэалізоўвалася не толькі на словах, не толькі ў малітвах нашых, але перадусім, напэўна, выконваючы гэта ўсё і молячыся аб гэтым, у чынны спосаб чалавек гэта адзінства павінен зрэалізоўваць у сваім сэрцы, у сваёй душы, у сваіх сем'ях, месцах працы. Тады, напэўна, гэтая вартасць будзе неабходнай і вельмі важнай у нашым штодзённым жыцці. І мы, браты і сёстры, таксама у святым Евангелі пачулі аб тым, як Езус Хрыстус прыпамінае, што ўсе гэтыя старатастаментальныя прароцтвы, аб якіх таксама была мова ў першым чытанні літургічным, рэалізоўваюцца на асобе Езуса Хрыста. Што гэта не толькі той момант, калі прарокі аб кімсьці іншым расказвалі і прызывалі да навяртання, але, напэўна, у асобе Езуса Хрыста гэта ўсё і рэалізуецца. І таксама пан Езус, як мы пачулі ў першай частцы святога Евангелля, кажа: Навяртайцеся. Справу навяртання, навруцення Езус Хрыстус кажа не адкладаць на пазней. І як прыклад ставіць перад намі пакліканне першых апосталаў. І важны, браты і сёстры, момант у гэтым пакліканні святы евангеліста адзначае, як мы пачулі, што калі пан Езус прызваў апосталаў, сказаў, каб яны ішлі за ім, то мы чуем, што апосталы натыхмяст адразу заставілі ўсё, што мелі, заставілі свае планы, сваю перспектыву жыцця і пашлі за Езусам Хрыстом. Это, напэўна, важная справа, што яны змаглі адразу адказаць Езусу Хрысту, што яны згадзіліся на гэтае пакліканне, аднак у светле сённяшніх выдарэнняў літургічных, малітве аб адзінстве, нядзелю Божага Слова Езус Хрыстус нам прыпамінае менавіта, што некаторыя справы ў нашым жыцці, некаторыя вартасці, которые мы маем, чалавек не павінен адкладаць на пазней. Мы знаем, мы ведаем, што есть вельмі такая вялікая пакуса ў нашым жыцці, што чалавек заўсёды штосьці адкладае на пазней. Разумее, што трэба гэтую справу адразу выканаць. Мы ведаем, што есть у нашым жыцці так званая іерархія каштоўнасцей, і Бог даў нам розум, даў нам цноты, рассудительнасці, растропнасці таксама, каб чалавек да некаторых спраў падыходзіў і задумваўся над тым, што, напрыклад, я павінен цяпер устрымацца ад якіхсьці непатрэбных слоў, ад эмоцый, прамаўчаць. Можа, павінен прайсці час, каб я зразумеў, што ў маім жыцці адбылося. Але таксама Бог дае тую магчымасць, калі чалавек павінен, ставячыся перад сабою праўдзе, стоячы перад сабою праўдзе, адразу сказаць і зрабіць штосьці, каб змінімалізаваць у будучым зло. І менавіта гэты фактар, што чалавек павінен адразу навяртацца, жыць гэтым адзінствам, павінен менавіта і дамінаваць у нашым жыцці. Так як мы зазначылі, як прыклад, Езус Хрыстус ставіць апосталаў, которые адразу ўсё заставілі і пайшлі за Езусам Хрыстом. Можа хтосьці адказаць, што гэта нелагічна. Мелі сем'і, мелі сваю працу, мелі свае якіясьці планы, павінны былі, напэўна, ад Езуса Хрыста атрымаць якуюсьці перспектыву. Калі пан Езус прызваў, то павінен быў бы сказаць, што вы будзеце вялікімі, што вы будзеце абвяшчаць Божае Слово, што вы, напэўна, сустрэнецеся з якімісьці перашкодамі, але менавіта тое, аб чым зазначыла, тады, напэўна, у іх жыцці і здамінавала б гэтая пакуса, калі чалавек пачаў бы адкладаць на пазней штосьці. Так як ужо, браты і сёстры, мы прыпомнілі, вельмі часта ў нашым жыцці многа спраў і многа вартасцей мы занядбалі з прычыны таго, што гэта пачалі адкладаць на пазней. Чалавек казаў, што зменіць сваё жыццё, стане лепшым, але, напэўна, вельмі часта кажа сабе, што гэта пазней распачну. Трошкі пройдзе часу, можа, праз якісьці момант я пачну змяняць, зраблю сабе пэўную пастанову. Можа, вельмі часта чалавек пачынае сябе параўноўваць з іншымі і сравніваць і казаць, што яшчэ у мяне не ўсё трагічна, можна яшчэ пачакаць, напрыклад, якасьці дрэнная звычка, прывычка. Я разумею, што она мне перашкаджае. І Бог кажа мне і падказвае, што варта адразу адмовіцца ад гэтай прывычкі, адказацца, не ускладняць сабе жыццё. Але, браты і сёстры, чалавек вельмі часта, ім кожны з нас згодзіцца, кажа, што яшчэ трошачкі пройдзе, альбо найлепшы спосаб гэта распачаць ад панядзельніка, чалавек гэта ўсё адкладае. Пазней праходзіць якісьці момант, і чалавек задумваецца, што знаходзіцца на такой стадыі, што вельмі цяжка вызваліцца з гэтай звычкі, штосьці змяніць у сваім жыцці, бо ўжо чалавек стаў залежным ад гэтага зла, ад гэтай спакусы. Пагэтаму тое, што зноў жа мы зазначылі ў нашым разважанні, варта кіравацца ў сваім жыцці гэтым дарам, которым з'яўляецца і розум, і вольная воля, і гэтыя цноты, каб адразу зрабіць для сябе іерархію каштоўнасцей, з чаго я павінен змяніцца адразу, што павінен пачаць рэалізоўваць, што, напэўна, павінен даць час, каб гэта прынесла плод у будучым часе. І гэтае навяртанне і адзінства, браты і сёстры, Езус Хрыстус прызывае, каб чалавек у сваім жыцці не занядбоўваў, каб справа навяртання не была звязана толькі з часам адванту, Вялікага посту, каб справа адзінства, еднасці не была звязана толькі з тымі момантамі, калі ўзнікаюць непаразуменні, калі хтосьці адыходзіць, калі паўстаюць якіясьці канфлікты, тады чалавек. пачынае штосьці рэалізоўваць, каб гэтае адзінства трывала. Можа, напэўна, варта маліцца і рэалізоўваць, каб гэтае зло змінімалізаваць на самым пачатку. Маліцца аб гэтым адзінстве, умець прабачаць, умець таксама ў пэўных момантах адразу прыйсці з дапамогай да іншага чалавека. Гэта ўсё і будзе садзейнічаць таму, што чалавек годна зрэалізуе сваё прызначэнне. А кожны з нас, браты і сёстры, напэўна, добра разумее, што наша людское жыццё назначана тым, каб чалавек змог заставіць пасля сябе годны след. Каб, напэўна, мае блізкія, мае родныя, тое месца, дзе я жыву, ўсё гэта прычынілася да супольнага дабра, тое, што я рэалізую. І маё прызначэнне земскае, і маё пакліканне да святасці. Пагэтаму сёння мы ў асаблівы спосаб і молімся, каб усё тое, што мы разважаем пры дапамозе Божага Слова, чынна перамяняла нашае жыццё на лепшае. Няхай, браты і сёстры, гэта ўсё і служыць нашаму ўзаемнаму дабру. Няхай гэта ўсё памагае нам трываць у адзінстве. Няхай гэта ўсё дапамагае нам верна выконваць Божую волю, каб, дзякуючы гэтаму ўсяму, у будучым часе асягнуць вечную радасць у небе. Амен. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga. Który z Ojca jest. Oświeceni przez Jezusa, jedyne światło prawdy, módlimy się do naszego Boga i Ojca. Módlimy się za święty Kościół Boży, zrodzony z ofiary krzyżowej Chrystusa, niech stanie się w nim jawna jedność Królestwa Niebieskiego. Ciebie prosimy. Módlimy się za chrześcijan spoza Kościoła Powszechnego, niech zrozumieją, że w nim Chrystus złożył pełnię swego objawienia. Ciebie prosimy. Modlimy się o zdrowie dla chorych, pociechę dla smutnych, ulgę dla prześladowanych, poprawę losu dla biednych. Niech im wszystkim Bóg okaże swoją miłość i laskę. Ciebie prosimy. Modlimy się o Boże błogosławieństwo, opiekę Najświętszej Panny Maryi, wstawiennictwo Świętego Franciszka i światło Ducha Świętego na czas kapituły dla trzeciego zakonu franciszkańskiego. Ciebie prosimy. Modlimy się o dar zbawienia dla wszystkich naszych zmarłych, dla świętej pamięci zmarłego Iwana Bogdziewicz w pierwszą rocznicę. Niech najlepszy Ojciec okaże im laskę i przyjmie do swojej światłości w niebo. Ciebie prosimy. Módlimy się za nas tak bardzo potrzebujących pojednania z Bogiem i z ludźmi. Niech Jezus pomoże nam przyjąć wezwanie do nawrócenia. Ciebie prosimy. Boże Ojcze wszystkich wierzących w Twojego Syna, wysłuchaj nas, gdy modlimy się o jedność chrześcijan i daj nam wolność serca i nadzieję o przyjście Twojego Królestwa, który żyje i króluje na wieki wieków. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Stronach Twoich, na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz. Panie nasz Boże, przyjmij łaskawie i uświęć nasze dary, aby się stały dla nas sakramentem zbawienia przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. За правду годны то и справедливое для нас благовенное, абысь мы Тебе складали dziękczynienie i Ciebie wychwalali. Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący i Miłosierny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Он bowiem, litując się nad grzesznymi ludźmi, narodził się z Maryi Dziewicy. Przez swoją mękę na krzyżu wybawił nas od śmierci wiecznej, a zmartwychwstając, dał nam wiekuiste życie. Dlatego z aniołami, archaniołami i z wszystkimi chórami niebios głosimy Twoją chwałę, razem z nimi wołając. Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna. Zaprawdę święty jesteś Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący, wieczny Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, lamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, Twoim Kościele na całej ziemi, spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej lasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości, prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem Jej ulubieńcem, ze świętymi apostolami, wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Módlmy się do Ojca Niebieskiego, jak nas nauczył Jezus Chrystus, któryś jest w niebie. Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Na pokuszenie, ale nas zbaw od. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła. I zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Pokój. Cały krew naszego Pana Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, niech przyjęcie Cię. Obdarz nas pokojem. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza. Wierzę w Ciebie, Boże żywy, jedyny prawdziwy. Wierzę, coś objawił Boże. Twe słowo mylić nie może. Ufam Tobie, boś Ty wierny, wszechmogący i miłosierny. Dasz mi grzechów odpuszczenie, łaskę i wieczne zbawienie. Nie pojmuję, jednak nad wszystko miał. Módlimy się. Wszechmogący Boże, spraw, abyśmy zawsze radowali się Twoim darem, z którego czerpiemy nowe życie dla naszego zbawienia przez Chrystusa Pana naszego. Парафіяльныя аб'явы. Перажываем, браты і сёстры, трэцюю звычайную нядзелю, нядзелю Божага Слова. І на гэтым тыдні 26 ў панядзелак успамін святых Цімафея і Ціта, біскупаў. 27 ў аўторак успамін благаслаўлёнага Юрыя Матулевіча, біскупа. 28 ў сераду успамін святога Тамаша з Аквіну, святара і доктара касцёла. 29 ў чацвер успамін благаслаўлёнай Балеславы Марыі Лямант і 31 ў суботу ўспамін святога Яна Боска, прэзбітэра. І ў наступную нядзелю 1 лютага, першая нядзеля месяца, адарацыйная. Далей трываюць душпастырскія адведзіны, каляда ў нашай парафіі. Распачынаем ад 15:00 паводле наступных адрасоў. 26 ў панядзелак улица Рыбиновского, дом 80, 86, 88, 90, 92. 27 аўторак улица Рыбиновского, дом 82, 82, корпус 1, 82, корпус 2, 82, корпус 3, 84 дом и 84, корпус 1. 28 ў сераду улица Рыбиновского, домы 64, 64, корпус 1, 74 и 74, корпус 1. 29 у чацвер улица Рыбиновская, домы 62, 66, 68, 70 и 72. И 30 у пятницу улица Рыбиновского, дома 50, 52, 54, 56 и 58. І паводле гэтых адрасоў будзе адбывацца каляда на гэтым тыдні, па гэтаму хто мае магчымасць, жаданне, запрашаем да супольнага перажывання душпастырскіх адведзінаў. Вядома, браты і сёстры, як мы ўжо зазначылі, калі хто мае магчымасць, час, у кожнага бываюць розныя сітуацыі. Як хто не мае магчымасці, але жадання, можна дамовіцца і ў іншы дзень, можа святар прыйсці ў іншую суботу, на працягу ўсяго года можна пасвенціць. Напэўна, таксама зазначаем, калі святар можа не зашоў, то гэта не азначае, што ён з ленівства не зашоў. Можа часамі так стацца, што не работае дамафон. Можа, ў іншы спосаб хтосьці не дачуў, пагэтаму заахвочваем да ўзаемнага зразумення, і калі ёсць, як і мы ўжо зазначылі, такая магчымасць, то можна дамовіцца і ў іншы дзень, і ў іншы таксама час, каб асвяціць ваш дом, там, дзе чалавек пражывае, супольна памаліцца, зазначыць усе гэтыя даныя, которые неабходныя для статыстыкі нашай парафіі. Пагэтаму таксама сардэчна заахвочваем да такога перажывання. І дзякуем таксама ўсім тым, хто прыняў па калядзе. Дзякуем таксама за вашу веру, за магчымасць супольнай малітвы таксама, за ахвяры. Няхай добры і усемагутны Бог благаславіць для вас і таксама для вашых сем'яў і блізкіх. Хто з дарослых мае намер і жаданне яшчэ прыгатавацца да сакраменту бежмавання і прыняць яго, то сардэчна запрашаем. Кожны аўторак у катэхетычных класах у 19:00 адбываюцца сустрэчы. Катэхетычныя сустрэчы да прыгатавання да сакраменту бежмавання. Па гэтаму заахвочваем, і ў канцы мая будзе удзелены сакрамент бежмавання, па гэтаму яшчэ раз зазначаем, хто мае жаданне, хто яшчэ не прыступіў да сакраменту бежмавання, сакрамент бежмавання прымаецца толькі раз у жыцці, гэтую магчымасць можна таксама зрэалізаваць. Можна набываць свечкі на ўрачыстасць Маці Божай Грамнічнай. Гэта ўрачыстасць традыцыйна адбываецца 2 лютага. Такія парафіяльныя аб'явы. Усім вам сардэчна дзякуем за супольную малітву, за ахвяры, за дары, дапамогу таксама. Дзякуем для хору касцельнага, для службы алтара, для міністрантаў. Усім вам жадаем добрага адпачынку і добрага тыдня працы, рэалізавання свайго паклікання і прызначэння. Цяпер будзе выстаўленне Найсвяцейшага Сакраманту, памолімся літаніяй да крыві Хрыстуса Пана. Пан Езус нас благаславіць, каб гэты дзень і тыдзень, напэўна, перажываць для ўласнага пажытку, для Божай хвалы і для нашага супольнага добра. Кір'е алейсон. Хрысце, услыш нас. Ойча з неба Божа, Сыну Адкупіцелю свята Божа, Духу Свенты Божа, Свента Тройцы Jedyny Boże, Krwi Chrystusa Jednorodzonego Syna Ojca Przedwiecznego, Krwi Chrystusa Wcielonego Słowa Bożego, Krwi Chrystusa Nowego i Wiecznego Przymierza, Krwi Chrystusa Przekonaniu w Ogrójcu spływająca na ziemię, Krwi Chrystusa tryskająca przy biczowaniu, Krwi Chrystusa brącząca spod cierniowej korony, Krwi Chrystusa przelana na krzyżu, Krwi Chrystusa zapłatą naszego zbawienia, Krwi Chrystusa, bez której nie ma przebaczenia, Krwi Chrystusa, która w Eucharystii poisz i oczyszczasz nasze dusze, Krwi Chrystusa zdroju miłosierdzia, Krwi Chrystusa zwyciężająca złe duchy, Krwi Chrystusa męstwo męczenników, Krwi Chrystusa mocy wyznawców, Krwi Chrystusa rodzące dziewice, Krwi Chrystusa ostoje zagrożonych, Krwi Chrystusa ochłodo pracujących, Krwi Chrystusa pociecho płaczących, Krwi Chrystusa nadzieję pokutujących, Krwi Chrystusa otucho umierających, Krwi Chrystusa pokoju słodyczy serc naszych, Krwi Chrystusa zadatku życia wiecznego, Krwi Chrystusa wybawienia dusz z otchłani czyśćcowej, Krwi Chrystusa wszelkiej chwały i czci najgodniejsze. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Odkupiłeś nas, Panie, krwią swoją. Módlimy się, Wszechmogący i Wieczny Boże, który z jednorodzonego Syna swego ustanowił Odkupicielem świata i krwią Jego dał się przebłagać. Daj nam, prosimy, godnie czcić zapłatę naszego zbawienia i dzięki niej doznawać ochrony od zła doczesnego na ziemi, abyśmy radowali się wiekuistym szczęściem w niebie przez Chrystusa, Pana naszego. Pod Twoją obronę. Módlимося, Боже, Ти в найсвятшим сакраменті зоставилась нам пам'яткою своей мэнки, дай нам також цього отачать святе таємнице тіла і крови Твоєй, абысь мне устане дознавали овоцов откупения, который жиешь и крулюешь на веки веков.